Сказочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої зернятки! З вами Смішка і час казки. Треба подумати. Ляжали на високій канапі два яєчки. Їх грела сонечко, і з боку на бок перекулював вітер. Потім з одного яєчка вилізла кураня. «Доброї раніці!» – сказала яно Сонійку. Сонійка усміхнулася. А жваве кураня підійшло до другого яєчка, де дзьобнула дзюбой. «Гей ти, вилазь!» «Треба подумати», – відказав строгий голос. «І чого думати?» – обурилася перша кураня. «Такое цудовне надвор'є». «Ну і що?» – відказав другий. «Думать усё ж таки треба. Навошта ж нам голова?» «Не ведаю», – залопотала першая кураня. «Пайшлі лепш на шпацар». І яны пайшлі па ўзгорку, па сцяжынцы, па зялёным лузе, ішлі, і раптам убачылі хлебную крошку. «Што такое?» – закрычаў першы. «Трэба падумаць», – адказаў другі. «Чаго тут думаць?» І першы падзяўбаў крошку, а другі застаўся без сняданка. Мінулі браты луг, узгорак, ручай звонкі. Першае цеплянё разбеглася і пераскочыла. А другое ўсё думала і прыдумала масток, ды звалілася з яго. «Вось бачыш», – сказаў жвавы браток, «калі б ты не разважаў, як я, усё было б добра». І тут яны выйшлі да мора. «Паплылі ці як?» – прамовіў першы. «Пачакай, трэба падумаць. Бачыш, на беразе пустая коробка». «Так», – адказала кураня. «Калі да гэтай коробкі прычапіць ветразь з лістка, атрымаецца цудоўны караблік». Вось так яны і паплылі. Жвавы браток усё спрабаваў кукарэкаць і размахваў дубчыкам. Ён, ведаеце, пасвіў кітоў. А кіты, як гэта не дзіўна, былі нават задаволеныя. Іх ніколі ніхто не пасвіў. Але раптам падзьмулі халодныя вятры. Шчаслівыя кіты сказалі «да пабачэння» і паплылі ўдалячынь да цёплых марскіх водаў. А у куранятак абвіс ветразь, і хвалі панеслі іх да халоднай выспы. Потым вялікія хвалі ўзняліся да неба і выкінулі іх на бераг. «Што рабіць?» – закрычала на беразе першая кураня. «Трэба падумаць», – сказала другое. «Такі холад, а ты яшчэ аб нечым хочаш думаць. Ты проста дурань!» І неспакойная кураня
збегла. Увесь дзень, каб сагрэцца, яно бегала па голай выспе назад, наперад. А што ж другое кураня? Тое, якое любіла падумаць. Што ж яно рабіла? А вось што. Падумала, падумала і з каробкі карабліка змайстравала сабе дом. А потым села і стала глядзець у акенца. А за акенцам было холадна, ляцелі белыя халодныя сняжынкі. Можна? У дзверы пагрукалі, пасля чаго ў дом вайшло жвавае кураня. Дзюба ў яго трымцела ад холада, і ён быў падобны на снежны ком на дзвюх ножках. «Я», – сказала, заікаючыся, жвавае кураня і паглядзела на дах. «Я ўсё ж такі падумаў». «Ты падумаў?» – здзівіўся другі. «Так», – адказала першая. «Я ўсё ж такі падумаў. На дварэ холадна, а ў тваім доме лепш. Ты малайчынка». З тых часоў браты жылі ў згодзе. Жвавае кураня зразумела, часам трэба ўсё ж такі думаць. А інакш навошта ж нам галава? Не толькі ж для таго, каб кукарэкаць. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з Альтаначкі. А я развітваюся з вами. До новых казачных сустрэч!